3 сотні затрыманых на нядзельным марше супраць тэрору. Больш за 200 з іх пад крымінальным пераследам. Галоўныя падзеі дня падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. Хапаюць, звозяць у невядомым накірунку, і мы даведваемся, што яго крыміналка. Ну як? Выйшаў на мірны марш, зазнаў крымінальны пераслед. Ноу-хау ад новага кіраўніка МУС. Пратэставы панядзелак. Пенсіянеры, медыкі ды студэнты выйшлі на вуліцы. Мы выйшлі ў акцыю падтрымкі чалавека, якога затрымалі, які выступіў за студэнтаў. Задерживают на мирных акциях и маршах, что недопустимо абсолютно в свободной стране, и мы хотим просто все изменить. Працяг страйку на прадпрыемствах і дзясяткі звальненняў у адказ. Вынести им какое-то предупреждение, и только потом должно было быть увольнение с этой статьей. Но этого ничего не было сделано. Сёння ў Менску на 69-м годзе жыцця раптоўна памёр лідар прадпрымальніцкага руху Беларусі Уладзімір Карагін. Ён быў знакавай фігурай у бізнес-супольнасці Беларусі. З 2007 года Уладзімір Карагін займаў пасаду старшыні каардынацыйнага савету Рэспубліканскай канфедэрацыі прадпрымальніцтва. Уладзімір Карагін неаднаразова выступаў у якасці эксперта ў праграмах Белсату. Рэдакцыя выказвае спачуванне родным і блізкім Уладзіміра Мікалаевіча. На агульнавайсковым навучальным палігоне ў Печах, што пад Барысавам, загінуў салдат. Абставіны смерці радавога высвятляе камісія Мінабароны сумесна са следчым камітэтам Беларусі. Грыб быў курсантам школы падрыхтоўкі мотастралковых і дэсантных падраздзяленняў 72-го аб'яднанага навучальнага цэнтру. Па службе характарызаваўся станоўча, сціпла паведамляе ведамства. Падрабязнасці таго, што здарылася, не прыводзяцца. Мінабароны выказала спачуванне і паабяцала аказаць дапамогу сям'і салдата. 2 гады таму ў гэтай жа ваеннай частцы, некалі вядомы на ўвесь Савецкі Саюз сваёй дзедаўшчынай, знайшлі ў пятлі са звязанымі нагамі 21-гадовага салдата тэрміновай службы Александра Коржыча. Новы кіраўнік Міністэрства ўнутраных справаў, новыя захады. Гэтак адміністратыўны пераслед пратэстоўцаў пачалі замяняць крымінальным. На затрыманых падчас учорашняга маршу завялі справы за арганізацыю падрыхтоўку дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. У спісе падазраваных пакуль 231 чалавек, у тым ліку 2 нашых калегаў. Аператара ж Белсату Змітра Краўчука паводле падазрэння ў крымінальнай справе сотні пратрымалі ў ізалятары і сёння выпусцілі, даўшы штраф. Ігор Станкевіч падрабязней. Падчас учорашняга маршу супраць тэрору ў Менску былі затрыманыя некалькі журналістаў. 3 карэспандэнтаў газеты «Новы час» Зміцер Дзмітрыў, Александр Зяньковіч і Яна Трусіла, а таксама журналісты Белсату Зміцер Солтан, Артём Багуслаўскі і Зміцер Краўчук. Працаўніка расійскага агенцтва ТАСС адразу вызвалілі. Наш калега Зміцер Краўчук паспеў паведаміць сваякам, што ўтрымліваецца ў кастрычніцкім РАУС. А сёння праз адваката прыйшла навіна. Зміцер у спісе падазраваных паводле артыкулу 342 крымінальнага кодексу. Мы ўсе, мякка кажучы, у шоку. Таму што, мы чакалі адміністратыўкі, нейкага штрафу, магчыма гэта так. Але, выбачайце, не крымінальнай справы. Чалавек, які нядаўна згубіў жонку, у якога дома старая матуля. Паводле следчага камітэту затрыманыя падчас маршу нібыта не падпарадкоўваліся прадстаўнікам улады, пашкодзілі гарадскую інфраструктуру і аўтамабіль сілавікоў. Усе затрыманыя, а іх 231 асоба, праходзяць паводле крымінальнай справы аб арганізацыі дзеянняў, што парушаюць грамадскі лад. Цяпер мы, канешне, будзем, па-першае, знаходзіць для нашых калег добрых адвакатаў, па-другое, будзем узмоцнена інфармаваць усю міжнародную супольнасць, што тычыцца гэтай сітуацыі, бо справа ў тым, што гэта вельмі небяспечны прэцэдэнт. Калі гэта сапраўды так будзе, гэта азначае, што ў Беларусі мы маем усе прыкметы проста таталітарнага рэжыму. Сёння, пасля ўжо чарговых 15 сотняў арышту, выйшаў на волю аператар Белсату Алесь Любянчук.
Улады вельмі баяцца інфармацыі, вельмі баяцца, паколькі яны выкарыстоўваюць жорсткую прапаганду, яны баяцца вельмі супрацьпастаўлення этой прапаганды, яны баяцца праўды. Гэта самае, скажам, для іх небяспечнае. Сёння ж у Магілёве адбыўся суд над журналісткай Алінай Скрабуновай. Суддзя Вікторыя Палякова прысудзіла ёй штраф за сюжэт для Белсату пра суды над удзельнікамі акцыяў пратэсту. Раней Палякова за той жа сюжэт пакарала штрафам аператара Александра Сідарэўскага. Беларуская асацыяцыя журналістаў і раней фіксавала моцны ціск на незалежныя медыі і журналістаў. Але пасля выбараў 9 жніўня статыстыка нападаў пабіла ўсе рэкорды. Наши коллеги с 9 жніўня ўжо адсидзелі больш за 650 суток арышту разом узятые. Мы зафіксавалі ўжо каля 350 фактаў затрыманняў. Нягледзячы на пераслед і няспынны ціск, незалежныя журналісты працягваюць пастаўляць беларускаму грамадству якасны контент. Яны не апускаюцца да аднабаковай і тэндэнцыйнай прапаганды, падкрэсліў намеснік старшыні БАЖ. Ігор Станкевіч, Белсат. Панядзелак ужо традыцыйны дзень, калі на акцыю салідарнасці выходзяць пенсіянеры. Гэтым разам шматтысячны марш мудрасці ў сталіцы абышоўся без затрыманняў. Да шэсця далучыліся медыкі. Пратэставалі ва універсітэцкім дворыку таксама студэнты. Хроніка падзеяў у матэрыяле Анастасіі Русецкай. Звольненую выкладчыцу лінгвістычнага універсітэту Наталью Дуліну, якая выступала супраць выключэння студэнтаў, арыштавалі на 14 содняў. Гэткую пастанову вынесла суддзя Тацяна Шоцік за ўдзел у пікеце, які адбыўся ў мінулы панядзелак каля юрыдычнага факультэту БДУ. Тым часам ва універсітэцкім дворыку на акцыі салідарнасці гучалі словы падтрымкі. На фото Наталья Дулина, наш коллега, выкладчик с Минского лингвистичного университета. Мы вышли в акцию падтрымки человека, якого затрымали, які выступіў за студэнтаў. Некалькі дзесяткаў студэнтаў Беларускага дзяржаўнага універсітэту патрабавалі спыніць гвалт і пераслед праз палітычныя матывы, ды спявалі хіты на новы лад. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Мы спадзяемся на то, што студэнцтва гэта як бы рухавік прагрэсу і на то, што нам жыць у гэтай краіне, і таму нам патрэбна клапаціцца аб тым, каб нешта змяняць. Наша группа разделились мнения, потому что как бы все меньше и меньше людей выходит на забастовки, на такие акции, и как бы больше людей разочаровываются и разочаровываются в самой забастовке и, наверное, в протесте вообще. И сегодня многие наши вышли на пары. На факультете у нас все довольно оппозиционно настроены к нынешней власти. Все, кто с ФМО. К нам еще приходят преподаватели из юрфака, и там уже как-то так позиция менее оппозиционная, но у нас все преподаватели такие против нынешней власти. В основном все, да, мы за перемены, но выходят немногие, потому что, а как это мы потом сдадим все, а как это... Ну, в общем-то, у них есть много вопросов именно по учебе. Они не хотят выходить с нами, хотя если бы они все вышли, это бы длилось, неделю от силы. Акцыя салідарнасці адбылася сёння і ў акадэміі мастацтваў. Адлічваць нельга, скандавалі ўдзельнікі. Ратуюць адлічных і ў дзяржаўным медычным універсітэце. Больш за 200 выкладчыкаў і работнікаў гэтай ВНУ падпісалі зварот да рэктара з патрабаваннем скасаваць загад аб адлічэнні студэнтаў, якія пацярпелі за выказванне думкі пра палітычныя падзеі ў краіне. Працягваюць выходзіць на акцыі салідарнасці і пенсіянеры. Традыцыйна па панядзелках яны збіраюцца каля чырвонага касцёлу. Гэтым разам над удзельнікамі маршу мудрасці залунаў вялізны чырвона-белы сцяг. Мне стыдно перед своими детьми, перед моими взрослыми внуками за сегодняшнюю власть. Я за дэмакратыю, я за дэмакратычную нашу рэспубліку, каб у ёй панавалі законы, і гэтых законаў прытрымліваліся усе, каб усе былі роўныя перад законам, і прэзідэнт, і простыя людзі. У нас же не так. А то, што цяпер творыцца ў нашай краіне, маё сэрца кроўю обливается. На Калиновского в метрах 100 от нас взорвали гранаты, мы это все видели. И как мы можем на это реагировать, если мы здесь стоим?
Ответ очень короткий. Как нормальные люди во всем мире. Что баста. Тысячная колонна паходніках прайшлася ўздоўж праспекту Незалежнасці да плошчы Якуба Коласа. У руках удзельнікі трымалі крэатыўныя плакаты. Парламент дармаед зжырае нашы грошы і не менш крэатыўныя сцягі вязаны і з вышытым клубком. Да пенсіянераў далучыліся медыкі. Міліцыя маршу не замінала, затрыманняў у адрозненне ад мінулага панядзелка не было. Александр Попко, Анастасия Русецкая, Белсад. Удакладню, што папярэдні матэрыял Анастасія Русецкая агучваў мой калега Александр Попко. І да іншых тэмаў. Доўгатэрміновыя змаганні, нарэшце перамога. Жыхары пасёлку Бараўляны пад Менскам дамагліся ад мясцовых чыноўнікаў пераносу будоўлі з ляснога масіву на іншую пляцоўку. Спачатку бараўлянскі сельвыканкам ухваліў праект аб'екту, пад будоўлю якога трэба было высекчы кавалак лесу. Гэткая лакалізацыя дазваляла ашчадзіць на правядзенне камунікацыяў да шматпавярховікаў прыватных забудоўнікаў. Змаганне за лес не было простым. На акцыі пратэсту бараўлянцам адказвалі затрыманнямі і пагрозамі звольніць з працы. Праблемы жыхароў увесь час асвятляў і наш тэлеканал. Беларусы хварэюць на каранавірус часцей, чымся якімі-кольвек іншымі рэспіраторнымі хваробамі, сведчыць былы міністр аховы здароўя, а цяпер кіраўнік гарадзенскай абласной адміністрацыі Владзімір Каранік. Між тым, чыноўнік спадзяецца, што ўжо праз месяц-паўтара айчынныя лекары будуць мець справу пераважна са стандартнымі вірусамі. Ці рэалістычны такі прагноз, ды як сёння выглядае сітуацыя з COVID-19 у свеце, распавядуць мае калегі. Улады спадзяюцца, што ўздым каранавіруснай інфекцыі не працягнецца да лютага, заявіў у эфіру тэлеканала СТВ былы міністр аховы здароўя Владзімір Каранік. Пакуль жа, што ні дзень, то фактычна новы рэкорд захворвання. Да прыкладу, напярэдадні колькасць інфікаваных на каранавірус павялічылася больш як на 940 асобаў. Агульная колькасць хворых за канца лютага пераваліла за 100 000 чалавек. Ці ёсць нагоды для аптымізму? Все залежыць ад таго, як людзі будуць асцерагацца самі, як людзі будуць сябе ахоўваць. Ну, а ва ўмовах, калі не ўведзены карантин, ну, то, канешне, гаварыць о тым, калі гэтая хваля сыдзе, калі не, проста праблематычна. У той жа час афіцыйныя лічбы пра COVID-19 у Беларусі далёка не заўсёды супадаюць са звесткамі, што публікуюцца іншымі крайніцамі. Вось, да прыкладу, дакумент, які трапіў у распараджэнне журналістаў Еўрарадыё. Толькі ў Менску колькасць інфікаваных за 30 кастрычніка перавысіла лічбы Міністэрства аховы здароўя амаль удвая. Ці вераць беларусы ў афіцыйныя лічбы? Мы цікавіліся ў магілёўцаў. Мне кажется, после прошлой волны никто не доверяет статистике. Люди, которые болеют как бы в моем окружении, и их немало, поэтому как бы официальные данные не совсем корректны. Уже вторую неделю болеет сестра, то есть не было, то есть санстанция, вот всех остальных контакты. Даже пока на данный момент, то есть не пришла, не проверила. Официально будут говорить одни цифры, а неофициально будет все равно больше. Я доверяю статистике и доверяю правительству. Ну а хтосьці, які раней верыць у фейкі, звязаныя з ковідам. Да прыкладу, ў тое, што ад небяспечнага віруса можна ратавацца часныком, алкаголем ці нават дзіцячай мачой. С самого начала многие люди очень сильно переживали по поводу того, что те меры, которые государство принимает или собирается принять, они будут какими-то избыточно репрессивными, они будут еще вреднее, чем вирус. Ну, например, говорили о том, что все это нужно для того, чтобы нас всех чипировать. У Еўропе ж падобна спадзяюцца на эфектыўнасць абмежавальных захадаў, што ўжо дзеялі ў весну. Ад заўтра ўлады Аўстрыі ўводзяць карантин. Цягам месяца па ўсёй краіне будзе забаронена выходзіць з дому з 8 гадзіны вечара да 6 раніцы, калі толькі не на працу, вядома. З 4 лістапада абмежаванні ўводзяць у Вялікай Брытаніі, а ў Нямецчыне на прыватныя сустрэчы нельга збірацца у колькасці больш за 10 асобаў ужо ад сёння. Сам кіраўнік Сусветнай арганізацыі здароўя Тедрос Габрэеус сышоў на карантин у выніку контакту з хворым. Высокія лічбы дзённага прыросту назіраюцца ў шэрагу краінаў, у тым ліку ў Расіі, больш за 18 000 новых выпадкаў. Надевать маски при входе в ресторан и тут же ее снимать за столиком, как будто бы вирус сам рассосется, по-моему, тоже странно, я не знаю. Но мне кажется, что нужно хотя бы постараться самому ограничивать себя в каких-то там, я не знаю, проявлениях, не посещать массовых мероприятий и заботиться о своих близких, в первую очередь, старших.
Для апошніх людей старэйшых за 65 гадоў сёння адміністрацыя Москвы адмяніла льготнае наведванне культурных аб'ектаў. Раней мэр расійскай сталіцы Сергей Собянин працягнуў дзеянне хатняга рэжыму для пенсіянераў ды асобаў з хранічнымі хваробамі яшчэ на 1 месяц да 29 лістапада. Віталь Бабін, Всеволод Шлыкаў, Белсат. На дзяды беларусы працягваюць ушаноўваць памяць ахвяраў сталінскага тэрору. Сёння актывісты сабраліся бліз вёскі Паляі на Віцебшчыне. На месцы, дзе 30 гадоў таму сіламі Беларускага народнага фронту усталявалі памятныя крыжы. Менавіта тут, у гэтым лесе, калісьці ў часы сталінскіх рэпрэсій забівалі людзей. Колькі іх тут ляжыць, нікому не вядома, але тое, што тут яны ляжаць, гэта дакладна. Адны рэпрэсіі змянялі з іншымі. Таму я сёння вельмі узрушана тым, што ўбачыла учора, калі разганялі людзей на курапатах. І адчуванне, што гэта не скончылась, і вельмі мне ад гэтага больна на душы. Таму што не кропка, а толькі коска стаіць. Кропку ў сённяшняй падзеі паставілі мясцовыя ўлады. Прыехаў прадстаўнік сельсавету і пачаў здымаць удзельнікаў на камеру. Пасля гэтага актывісты пакінулі мемарыял. Паводле сведчанняў краязнаўцаў і мясцовых жыхароў, тут, каля вёскі Паляі, у 30-50-е гады мінулага стагоддзя Народны камісарыят унутраных справаў праводзіў масавыя расстрэлы мірных жыхароў. У Малдове падсумавалі вынікі першага туру прэзідэнцкіх выбараў. Большасць галасоў атрымалі прыхільнікі еўраінтэграцыі, што абышлі прадстаўнікоў прарасійскай сілы. Поспех перадусім вызначылі галасы малдаўскай дыяспары ў Еўропе. Ці здолее Ігар Дадон у другім туры кансалідаваць выбарнікаў у Прыднястроўі, сітуацыю прааналізавалі мае калегі. Прарасійскі кандыдат і дзеючы прэзідэнт Малдовы прайграў. Пакуль, праўда, толькі першы тур выбараў. Да сярэдзіны панядзелка мясцовая ЦВК апублікавала дадзеныя ўсіх пратаколаў. Экс-прэм'ер і прыхільніца еўраінтэграцыі Майя Сант атрымала больш за 36% галасоў, прэзідэнт Ігар Дадон менш за 33. Значыць, другі тур. Я галасавала за дзяржаву, якая створыць магчымасці для працаўладкавання на годнай працы. За дзяржаву, якая створыць добрыя умовы для жыцця ва ўсіх населеных пунктах Рэспублікі Малдова. Я галасаваў за эканамічнае развіццё, за падтрыманне палітычнай стабільнасці ў Рэспубліцы Малдова. Я галасаваў за баланс у адносінах з нашымі сябрамі, нашымі вонкавымі партнёрамі. Я цвёрда перакананы, што большасць грамадзян падтрымлівае гэта. Трэці на прамежкавым фінішы кандыдат нашай партыі Рэната Усаты. У Расіі яго абвінавачваюць у незаконным вывадзе грошай. Палітыка нават завочна арыштавалі. Сам кандыдат сцвярджае, справу распачалі спецыяльна, каб перашкодзіць яму стартаваць у выбарах. У краіне яго лічаць кандыдатам прарасійскім. Яшчэ перад выбарамі ён, не саромеючыся ў выразах, называў малдаўскі парламент бардэрем і абяцаў заклікаць да адказу Ігара Дадона. Мы должны привести Дадона на настоящие живые дебаты, где он должен будет ответить за все кульки, за все вранье и должен отчитаться перед людьми за все то, что он делал в течение 4 лет. Кулёк – гэта слово стало часткай малдаўскага перадвыбарчага слоўніка. А ўсё дзякуючы відэазапісу, дзе алігарх Владимир Плахатнюк і Дадон абмяркоўваюць нейкі пакунак, што бізнесмен збіраецца перадаць прэзідэнту. Дадон заявіў, што відэа было сфальсіфікаванае па заданні Плахатнюка. Другі тур выбараў прызначаны на 15 лістапада. Зрэшты, Малдова – гэта парламенцкая рэспубліка. Таму для многіх палітычных сілаў прэзідэнцкая кампанія – гэта толькі платформа, якая дапаможа прайсці са сваёй партыі ў парламент. Падчас прэзідэнцкай гонкі ўжо гучалі галасы за патрабаваннем зладзіць датэрміновыя парламенцкія выбары. Ян Маравіцкі, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Гэтак выглядала інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Больш навінаў на нашым тэлеграм-канале Белсат. Да сустрэчы.